Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскага рэгіёну. Больш за мільярд рублёў складае запазычанасць арандатараў перад бюджэтам вобласці. Гэтае пытанне, таксама эфектыўнасць выкарыстання камунальнай маёмасці, абмяркоўваліся сёння на пасяджэнні прэзідыума абласнога савета дэпутатаў. Падрабязнасці ў наступным відэаматэрыяле. З 67 тысяч аб'ектаў камунальнай уласнасці ў рэестры Віцебскага абласнога тэрытарыяльнага фонду дзяржмаёмасці знаходзіцца толькі 28,5 тысяч. І зараз рэгістрацыя аб'ектаў ідзе поўным ходам. Гэта звязана з тым, што цяпер сюды будзе ўваходзіць і частка жылога фонду. Жыллё, што не было прыватызавана. Праблема невыкарыстоўваемых і нерацыянальна выкарыстоўваемых объектов сёння таксама актуальна. Есть отдельные вопросы, которые требуют совершенствования. В части вовлечения в оборот неиспользованного имущества, которое недостаточно используется, но в то же время может приносить пользу. Или же путем создания там какого-то производства, какого-то инвестиционного проекта, или же пополнения бюджета. Вот. Поэтому вот мы хотели как раз в основном и заострить и задачи, и проблемы, которые сегодня существуют в вопросах использования. На тую маёмасць, якая не выкарыстоўваецца або выкарыстоўваецца неэфектыўна, незалежна ад уласніка, падатковая стаўка сёння павялічана ў 5 разоў. По новому проекту закона с 2015 года ставка повышается в 10 раз. Но это в первую очередь, чтобы подтолкнуть собственника. Или же использовать это имущество, или отчуждать его, во всяком случае, чтобы даже внешний эстетический вид его был достаточно приемлемый. Ну и это, конечно, вопросы благоустройства, наведения порядка на земле. У бягучым годзе ў бюджэт вобласці ў якасці падатку на аренду паступілі 579 мільярдаў рублёў. Уцягванне ў гаспадарчую дзейнасць аб'ектаў, якія не выкарыстоўваюцца, гэта добрая магчымасць падтрымаць бюджэт. Александр Камович, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Уборку гародніны аграрыі паўночнага рэгіёна плануюць завяршыць да канца тыдня. Убрана 84% плошчу, адведзеных пад гародніну. Сёлета добры ўраджай бульбы. Гаспадаркам вобласці застаецца ўбраць каля 6% плошчу, гэта 230 гектараў. На сённяшні дзень сабраны 84 175 тонн бульбы. Сярэдняя ўраджайнасць 234 цэнтнеры з гектара. Гэта на 50 цэнтнераў больш, чым летась. Лепшая ўраджайнасць другога хлеба ў Віцебскім, Талашынскім, Шумілінскім і Полацкім раёнах. Аквапарк у Віцебску мара ці справа часу. У Сусветны дзень архітэктуры галоўны архітэктар Віцебска Віталь Дубік зазірнуў у будучыню і расказаў, якія змены чакаюць абласны цэнтр. Падрабязнасці ў Юліі Устінавай. Будучая з віцебскімі архітэктарамі можа кожны. У інстытуце Віцебск грамадзян праект адкрылася экспазіцыя, якая знаёміць з дасягненнямі мясцовых праектных арганізацый. Магчыма, у сталіцы паўночнага рэгіёна з'явіцца аквапарк. Калі знойдзецца інвестар, то гэты маштабны праект будзе рэалізаваны ў раёне вуліц Працы, Баумана. Калі будаўніцтва гэтага праекта пакуль віртуальнае, то работы па рэканструкцыі полацкага пуцеправода ўжо пачаліся. Адпаведна, змены закрануць і полацкі рынок. В таком виде, конечно, полоцкий рынок уже существовать не может. Он должен быть, этот участок, который будет, ну, если можно так сказать, в стрелке двух наших крупных магистралей, это улицы Титова и Ленинградской, он будет реконструирован, преобразован. А при строительстве нового торгового центра на территории бывшего завода «Коминтерн» предусматривается размещение торговых рядов, значит, ну, по профилю, который был на Полоцком рынке. Працягнуцца работы па добраўпарадкаванні вуліцы Калініна і тэрыторыі ўздоўж левага берага заходняй Двіны. Знесены дом па вуліцы Калініна побач з новабудоўляй будынку КДБ. Там знаходзіцца паварот дарогі, які зробяць больш бяспечным. Побач на плошчы тысячагоддзя будзе пабудаваны палац шлюбу. И находится сегодня ходатайство от области на рассмотрении у главы государства на разрешение новой скульптурной группы, не группы, а памятника князю Александру Невскому, который должен быть расположен в парке Тысячелетия. Ну и вот, когда эти объекты будут все завершены и все выполнены благоустройство, город получит красивую, благоустроенную, комфортную, хорошую зону отдыха от моста Блохина до моста
Кирова. У ближайшие 2-3 гады завершится будоўля ў мікрараёне Білева. На сённяшні дзень ідуць работы па будаўніцтве першага ў абласным цэнтры пешаходнага мосту. У перспектыве забудова Лучосы і Сакольнікаў. Падрыхтоўка генеральнага плана забудовы Віцебска будзе завершена до конца года, а ўвесь пакет дакументаў і матэрыялаў будзе дасланы ў Мінск на ўзгадненні ў пачатку 2015 года. Як адзначыў Віталь Дубік, горад – гэта жывы арганізм, які расце і развіваецца, таму планы карэкціруюцца. Юлія Устинова, Сергей Котов, Новины, Витебск. Да іншых тэм. Мінулай ночы ў Дуброўні адбыўся пажар у кацельні унітарнага прадпрыемства жыллёва-камунальнай гаспадаркі «Дуброўна-камунальнік». У выніку разрыву пашкоджаны кацёл, электраправодка кацельні, дзверы, унутранае аздабленне сцен бытавых памяшканняў. Разбураны кацёл забяспечваў гарачай вадой і ацяпленнем жылы мікрараён Льнозавод, дзіцячы сад, аддзяленне кругласутачнага знаходжання людзей, тэрытарыяльнага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання, насельніцтва горада Дуброўна. Зараз цеплазабеспячэнне адноўлена, прычыны здарэння высветляется. Где-то 12:30 ночи произошло возгорание в котельне. Причину возгорания устанавливают следственные органы. В настоящее время отопление восстановлено. Запитаны дополнительные 2 котла, которые находились на котельне. Тепло подается на жилищный фонд в стандартном режиме в соответствии с тепловыми графиками. Фэсту не будзе. Мытнікі пункта Бегосова-1 прахілілі незаконнае перасячэнне цыгарэт на суму больш за 280 мільёнаў рублёў. Вадзіцель, грамадзянін Беларусі, які накіроўваўся ў Латвію, вырашыў падманным спосабам перавезці груз, схаваўшы яго ў тайніках. У выніку дагляду мытнай службы ў падлозе і даху паўпрычэпа былі выяўлены амаль 45 тысяч пачак цыгарэт «Фэст». Кантрабандны груз разам з паўпрычэпам, кошт якога 200 мільёнаў рублёў, канфіскаваны. Праводзіцца далейшая праверка. Самая буйная партыя кантрабанды цыгарэт, выяўлена сёлета віцебскімі мытнікамі, ацэньвалася ў суму больш за 4 мільярды рублёў. Спорт. Новополачане перамагаюць. Віцебляне зноў церпяць паражэнне. У чарговым туры чэмпіянату Беларусі па хакеі ў экстралізе «Хімік СКА» на сваёй пляцоўцы ўпэўнена абыграў Магілёў 3-0. Хакейны клуб «Віцебск» дома не змог знайсці контраргументу ў сустрэчы з салігорскім «Шахцёрам» і прайграў з лікам 1-5. Гэта няўдача перамясціла каманду абласнога цэнтра на апошні радок турнірнай табліцы. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Мисурагіна. Да паядынку з салігорцамі гаспадары падышлі не ў лепшым псіхалагічным стане. Напярэдадні падапечныя Дмітрая Дудзіка пацярпелі фіяска ў прынцыповай сустрэчы з Магілёвым. Усходні сусед у сёлетнім розыгрышы для віцеблян непераадольны бар'ер, хаця мядведзі ні ў чым не саступаюць сопернику. Ну, пока какая-то психология на Могилев. Ну, не можем никак перебороть психологию Могилева. Ну, как Брестская крепость. Вот. Кажется, все равно, как тренера не подходят, как руководство не говорит, что такое будет и наказание за эту игру. Но все равно никак не можем пока перебороть психологию вот этой команды Могилева. Матч с «Шахтёром» чаргово выглядит для витеблян. Менавіта ў гульнях з моцнымі камандамі і праяўляецца характар ігракоў. Трэнерскі штаб Віцебска імкнуўся адпаведна настроіць і сваіх падапечных, нягледзячы на класс фаворита, оказать ему достойное сопротивление. Это один из лидеров, очень сильная команда по составу, по всем линиям, даже ни одной линии нету слабой. Очень сильное нападение. Посмотрите по статистике, у них нападающие уже набраны по 16, по 17, чуть не по 20 очков за 11 игр. Ну, команда готовится к этой игре, хочет реабилитировать себя перед болельщиками. Ну, потому что, да, стыдно за поражение с Могилевым. Будем стараться, конечно, победу я не обещаю, но что дадим бой, это точно. У стартавыя хвіліны віцебляне дэманстравалі сапраўды дастойны хакей. Каб стрымаць гэты напор, салігорцы былі вымушаны парушаць правілы. Скарыстацца добрым шансам і замацаваць сваю перавагу лічбамі на табло нашым землякам не ўдалося. Як вынік, «Шахтёр» паспеў адаптавацца на чужой арэне і двойчы пакараў гаспадароў. На пачатку другога перыяду бела-сінія скарацілі адставанне, вызначыўся Яўген Курылін. Вось толькі пераломным гэты момант не стаў. Віцеблян пачалі часта выдаляць, а ў паядынку з майстравітым сапернікам гэта смерці падобна. Госці ўпэўнена кантралювалі ход паядынку і без праблем аформілі вікторыю з лікам 1-5. Цяпер падапечных Дмітрая Дудзіка чакае не менш сур'ёзная выязная серыя сустрэч. На гэтым тыдні яны памерацца сіламі з «Дынама» Маладзешня, а потым і са сталічным юнацтвам. Сергей Мисурагін, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. І гэта ўсе навіны на гэты час. Я развітваюся з вамі. Да сустрэчы ўвечары.